Граница. Скука польская. Дальше больше. От дождика скользкая почва Польши. На горизонте белая, снега и негорелая. Гэта Маяковскі, але да чаго тут Беларусь? З вами Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». Сёння мы працягваем размову пра вобраз Беларусі і беларусаў у расійскай літаратуры. Пачатак у папярэдняй серыі. Калі не глядзелі, то, па-першае, shame on you, а па-другое, запрашаю. А сёння пра 20 і 21 стагоддзе. Узгадаем Блока, Буніна, Уліцкую, Глухоўскага і нават Пелевіна. Крацей, рыхтуйцеся чысціць свае хатнія бібліятэкі. Пагналі! Сябры, кароткі оф-топ. Самыя уважлівыя з вас пад мінулым пастом у каментарах адзначылі, што Пікуль не пісаў ні Цусіму, ні Порт-Артур. «Преступление и мир», «Гора ад Муму» ён таксама не пісаў. Але гэта я пра тое, што я зусім не хачу быць спецом у расійскай літаратуры, чаго і вам зусім не зычу. Усё, цалую вуха, давайте глядзець далей. У Беларусі ў 1916 годзе Александр Блок не напісаў ніводнага верша. Край, напэўна, такі дэпрэсіўны. Затое пісаў пра ваколіцы прыфрантавога Мінска у лісце да маці. Кулямёты, дазоры, аэрапланы, веставыя патрулі. С поля виднеется Минск, вроде града Китежа, приподнятый над туманом белый собор, красный костел, а посередине поменьше семинария. Один день жара, другой день сильная гроза, потом холодно, потом моросит. Очень крупные звезды. Большая медведица довольно низко над горизонтом, направо Юпитер. Прыгожа, правда? Але Беларусі як бы няма. Гэта талстоўская традыцыя маляваць наш край як поле бою. З уставачкай пра міфічны Кітежград. А вось Іван Бунін, апісваючы Віцебск і Полацак, ніякага Кітежграду не ўбачыў. Тут для яго ўсё холоднае, чужое, лацінскае, або прапітанае провинциальной еврейской пышностью. Читаем. В Полоцке шел зимний дождь. Улицы были мокры и ничтожны. Я только заглянул в него между поездами и рад был своему разочарованию. И так далее. Унылый простор, тускло-свинцовое небо, уся гэтая бунінская дэпрэсуха. І гэта, зноў жа, працяг традыцыі класічнай расійскай літаратуры. Беларусь – гэта беднасць, змрок, дарогі, станцыі або лінія фронту. Канон працягвае Канстанцін Паўстоўскі, які быў тут санітарам у Першую сусветную, у расійскай арміі. Вось повесць о жизни. Чытаем пра тое, як гарэў Берасце, гарэў Кобрын, усё гарэла, а вакол толькі дождь і яўрэі. Белоруссия выглядела так, как выглядел бы старинный пейзаж, повешенный в замызганном буфете прифронтовой станции. Следы прошлого были еще видны повсюду, но это была только оболочка, из которой выветрилось содержимое. Фольварки, еврейские местечки с их живописной теснотой и запущенностью, старые синагоги, готические костелы, похожие здесь среди чахлых болот на заезжих иностранцев. Сярод гэтага змроку выбіваецца хіба сюжэт пра магілёўскіх дзядоў. Гэта таемное братство валацугаў со сваёй таемной мовой и жорсткими законами. Послухайте. Издавна, еще со времен польского владычества, в Могилеве на Днепре начала складываться община нищих и слепцов. У этих нищих, их звали в народе могилевскими дедами, были свои старшины и учителя, майстры. Нищие расходились по всему Полесью, Белоруссии и Украине. Но майстры собирались каждый год в тайных местах, в корчмах на болотах или в покинутых лесных сторожках для суда и приема в общину новых нищих. Але нават гэта усяго толькі диковинка з глухога краю, без аніякай рэфлексіі. Добра, а можа у савецкі час нешта змянілася? Сейчас расскажу. Я достаю из широких штанин дубликатом бесценного груза. Читайте, завидуйте. Я гражданин Советского Союза. Конечно, гэта Маяковскі. Але
Дзе ён мог даставаць свой гонар з шырокіх штанін? Канешне, у нас, на станцыі Негарэлыя. Некай Беларусі ў яго творчасці няма, ёсць толькі памежны пераход. У 20-х гадах станцыя Негарэлая была брамай паміж усходам і захадам. Праз яе ішлі цягнікі. Неяк падчас кантролю палякі асабліва пільна даглядалі Маяковскага. Так у яго і нарадзіўся верш пра савецкі пашпарт. Праз Негарэлае з эміграцыі ў СССР вяртаўся Купрын. Праз Негарэлае ездзілі Александр Фадзеяў, Алексей Толстой і, канешне ж, Максім Горкі. На яго гонар там вісіць памятная шыльда. Наогул, гэта ж класіка расійскай эліты – ганяць на захад, а пасля ругаць захад. Чым яшчэ была Беларусь для савецкіх аўтараў? Месцам, дзе жывуць не беларусы, яўрэі. Ільф і Пятроў у залатым цялёнку ўзгадвалі Бабруйск. Ілля Эренбург у бурнай жизни Лазіка Ротшвайніца Гомель, мілую правінцыю, дзе няма каналізацыі, затое ёсць шаржы таварыша Пінкеса. Андрэй Вознесенскі пісаў пра Васількі Шагала, але Віцебск у яго чамусьці Расія. «Кто целовал твое поле, Россия, пока не выступят васильки?» То бок беларусы зноў нейкія лішнія. А пасля была вайна, і тут пачалася сапраўдная літаратура. Нагадаю, што калі вы лічыце нашу працу вартай, давайце рабіць разам. Усе спасылкі для донатаў пад гэтым відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам бяспечна. Дзякуй. Пагналі. Вайна ў нас пачалася не ў 41-м, а ў 39-м годзе савецкай агрэсіі супраць Польшы. У восень 39-го расійскія пісьменнікі-ваенкоры пацягнуліся на захад услед за танкамі. Сямён Кірсанаў, Барыс Гарбатаў, Александр Твардоўскі, Владзімір Лугоўскі, Ілля Фрэнкель, Якаў Халемскі, ну і так далее, и так далее. И пачалося. Чтоб не забыли люди осень эту, погожесть распахнувшихся дорог, когда народ шагал из мрака к свету, как сирота, спешивший на восток. Снег летит все студеней, гуще, и трехтонки проходит гуськом, говорит Беловежская пуща монотонным ночным языком. Гуща, пуща. Цудоўная рыфма. І тут новы віток вайны. Ужо савецка-нямецкай і вяртанне да старой добрай традыцыі Льва Толстога Беларусь плацдарм. Праз яе на ўсход цягнуцца бежанцы, абавязкова яўрэйскія. А ў іншы бок, на захад, ідуць новабранцы, на фронт. Гэтую карціну мы бачым у рамане «Жывыя і мёртвыя» Константина Симонова. Там же ёсць апісанне вясковых могілак. Деревня была маленькая, а кладбище большое. Целый холм был в крестах, обломанных, покосившихся, старых, вымытых дождями и снегами. Острое болезненное чувство родной земли, которое где-то там, позади, уже истоптано немецкими сапогами и которое завтра может быть потеряно и здесь, переворачивало сердце. То, что видел Сенцов за последние 2 дня, говорило ему: да, немцы могут прийти и сюда, и однако представить себе эту землю немецкой было невозможно. Герой романа Сіўцоў – расеец, але ён чамусьці не можа уявіць гэтую зямлю нямецкай, а расійскай можа. Ну а далей, канешне, ідзе маналог пра страну, народ і армію у духу Льва Мікалаевіча Толстога. Кушайце. Але любімым фетышам расійскіх савецкіх аўтараў стала Брэсцкая крэпасць. Гэта кіламетры тэксту. Брестская крепость, легенды о защитниках Бреста, камни Бреста, не забывай, документальные оповести, верши, киносценары, усё, што хош. З крэпасці ваялі бренд Беларусі, як заходняга рубежа Савецкай імперыі. Яшчэ адным сімвалам стала Белавежская пушча з зубрамі і белай вежай. Вось характэрны верш Ярослава Смелякова. Башня Белая вежа,
Словно башни Кремля, очертания те же, та же наша земля. Ты стоишь на границе, высока и стара, красных башен столицы боевая сестра. Та же наша земля. А что вы хотели? Ніякай Беларусі і беларусаў зноў няма. Да тэмы вайны і Беларусі звяртаюцца і сучасныя расійскія аўтары. Возьмем бестселлер Людмілы Уліцкай «Даніэль Штайн. Переводчик». У фокусе Халакост у мястэчку Эмск, насамрэч мір. Галоўны герой-перакладчык, які працуе ў паліцыі, але дапамагае яўрэям. Усё супер, але давайте паглядзім на апісанне беларусаў. Валевичей уже не было. Их имущество разграблено. Несколько белорусских семей захватили их дом и никак не могли поделить. Местное белорусское население было страшно бедное, необразованное и забитое. На мой стол текли заявления от местных жителей, доносы на соседей, жалобы, обвинения, почти всегда безграмотные, часто лживые и все без исключения подлые. Прежде я никогда не сталкивался так близко с человеческой подлостью, неблагодарностью, гнусностью. Подлые и лживые, неписьменные. Вось партрэт беларусаў ад расійскай пісьменніцы. Усе негатыўныя персанажы ў творы беларусы. Яны служаць у паліцыі, гэта п'яніцы, настоящие садисты, люди умственно отсталые в медицинском смысле. І самае цікавае, што на іх фоне нават нямецкі майор Рейнгольд інтэлігент. Ён пазбегае жорсткасці, бо лічыць гэта свінствам. То бок, яўрэі норм, немцы норм, а беларусы свінні. Як вам такое? Беларусь час по час фігуруе ў расійскім фэнтэзі. Прычым заўжды гэта неяк на ўзбочыні. І гэта некая дикая шиза. Последний привал был в полдень в окрестностях Бобруйска. Он, естественно, совпадал с обедом, приготовленным бригадным поваром Дуджуанем. «Овес дорог», — пояснил Арнольд Константинович. «В Белой Руси особенно. Не урожай второй год». Владимир Сорокин, Телурия. Видела ли ты хит Венецианской биеннале? «Сток сена», в котором 4 года прятался от участкового первый белорусский постмодернист Миколай Климаксович. Александр возразил, что от российского участкового этого Климаксовича не спасла бы никакая цитатность. И если в Белоруссии история кончилась, то в России перебоев с ней не предвидится. Виктор Пелевин. Священная книга оборотня. У соседей новенького ничего? Батька собирает под себя друидов и травников. Обещает всем едва ли не дворянское достоинство, каждому дворец и персональную пущу. Готовится завалить картошкой всю Европу. Михаил Дулепа. Бафер. Але найлепшая ілюстрацыя – гэта ўсяго толькі адна фраза з раману Дмітрия Глухоўскага «Тэкст». Гераіня там з Менску, але жыве ў Маскве і чуе ад свайго каханага. «И что ты без меня? Уёбывай в свой Минск, давай, живи в вашем грёбаном совке». Даруйце, гэта цытата. І нічога дзіўнага тут няма, бо сучасныя расійскія аўтары нашчадкі класічнай расійскай літаратуры, дзе беларус гэта чувак з калтуном, а вуліцы гарадоў макры і нічтожны. Гэта другарадная краіна і другарадныя людзі. Можа, гэта ўсё не важна, гэта ж проста кніжкі. Але літаратура – гэта пра тое, як мы асэнсоўваем свет, як мы яго бачым. І гэта пра тое, як рускія нас бачаць. А самае страшнае, калі мы гэта чытаем і самі сябе пачынаем так бачыць, як правінцыю, як выпадковасць, як геаграфічную гістарычную памылку. А што думаеце? Згодныя? Напішыце ў каментарах, калі вам гэта бяспечна. А на сёння ўсё, чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся і пакуль-пакуль.